О, приймаємо. Ну, хтось іде до нас. Хтось до нас іде. Спочко. Ей, споко, сядь. Так. Teraz otworzę. Pierwsze. Лядовню привязали. У нас сломалась лядовня. Ось это ось документ. Ось это документальная здымка. Cześć. Można do odbioru, tak? Tak. Dobra, to ja bym chciał zobaczyć one. Tutaj stoi. I żona przyszła. Crazy. Tam gdzie tamto, nie? Tak. No. Co, to zostawiamy tutaj na 2 dni. Nie, tam będę to wrzucić. Na górze? To mi nie będzie stało tutaj w przedpokoju. To mnie nie będzie stało tutaj w przedpokoju. Хто такий Каспер? Теперь это моя Жануся. У нас уже буде праз месяц у нас буде 2 гады шлюбу. Як я заўсёды, ну я звычайна кажу, што гэта не моя жонка love of my life, таму гэта партнёры на жыццё. Вось. Таму што Кацпер не бінарная асоба, і у нашым, і асабліва ў Польшчы, якая яшчэ больш там з патрыархальнымі каталіцкімі устоямі, чым большасць там еўрапейскіх краінаў, то мы вырашылі для сябе, што нам абедзвюм больш прыемна ўжываць у польскай мове жаночыя канчаткі, таму што, на жаль, нашыя славянскія мовы не зробленыя пад тое, каб мець альбо жаночы, альбо мужчынскі гендер і канчаткі ў словах. Я розумію, шибко. Ну, застань. Нас нагріваю. Ну, што тычыцца сексуальнасці, напрыклад, ўсё зразумела, да? Што я бісексуальная асоба, для мяне гэта было там даволі зразумела з-за таго, што мне прываблівае, што мне падабаецца. Але потым менавіта гэта, калі я сустрэла Кацпера, гэта ўсё стала на свае месцы, таму што вось менавіта гэтая небінарнасць і гэтая, калі што, хай мяне там выбачаць усе небінарныя асобы, калі я штосьці не так скажу, так, калі штосьці не так сфармулюю, вось, але гэтая небінарнасць і разуменне не траплення пад умовы гендерных стэрэатыпаў, так, і ўвогуле гендераў, мне падаецца, што для мяне гэта больш прывабная рэч. Наконт гомафобіі, канечне, сустракалася і да маіх сяброў, і да маіх сябровак, і асабліва да бісексуальных асоб, як да тых, хто просто яшчэ не выбраў, да, каб я кажу, да ты просто нормального хуя не бачыла, да, альбо штосьці такое, вось, бачыла, знаеце. І моя любимая жартачка гэта пра тое, што ты не любіш сябе, не будь гомафобкай. Вось, і мне Кацпер заўсёды пра гэта нагадвае, калі я зноў пачынаю там пра нянавісць да сябе, пра нелюбоў да сябе, пра тое, што я такая, і Кацпер кажа, ты што, гомафобка? Я тут глупя, але utalentowana. Dobra. No, to się było. Przepraszam. Nie, Pa, baby. kocham cię. No. Потым, напрыклад, калі я ўжо стала там рэжысіраваць, то, канешне, гэта заўсёды гэта
курица не птица, баба не режиссер. Вось. На что я как бы отказываю, я не режиссер, я режиссерка. Вось. И такая, fuck you, Russian bitch. Вось. І, карацей, гэта паўсюль у тэатрах, то бок нашымі дзяржаўнымі тэатрамі заўсёды кіравалі і кіруюць мужчыны, як заўсёды мужчыны, белыя цызгетара мужчыны за 55, вышэй 55 год, і яны не дапушчаюць нікога, каб зрабіць нават нейкі эскіз спектакля, альбо толькі нейкіх выпадковых жанчын, якія, напрыклад, іх студэнткі, і ўжо 10 год на іх проста працуюць. Вось. Ну, вельмі шмат. І гэта ў твар таксама казалі, адзін з такіх знаных вядомых рэжысёраў беларускіх казалі ў твар, што ну вы тут паіграйцеся это в сваю рэжысуру, типа женскую. Вось. Дзе мы знаходзімся? Гэта тэатр камуны Варшава. Гэта будынак былой школы, як вы можете бачыць. Але яны вось крок па кроку робяць тут ремонт. А вось зараз я буду шукаць, якая з іх моя зала. Фу-фу-фу. Б1, ясна. Ну, хто прошу. Вау. Яна нават пахне новай, не? Супер. Вельмі цікава. Бу. Чимбін, джимбін, джимбін, джимбін. Што, будзем спрабаваць прыдумаць харэаграфію, так? Харэаграфію на песню, на якую у мяне павінен выйсці кліп. Але мы так доўга яго робім проста з-за таго, што няма часу. Як я звычайна распавядаю, што ў мяне ёсць там 3 тэчкі, да, у маёй галаве, да? Тэчка там рэжысёрская, чорнаброва і акторская. Вось, я звычайна прыходжу, калі атрымліваецца з маімі танцоркамі і танцорамі, каб рэпетаваць. Калі не атрымліваецца, то прыходжу сама і сама рэпетую, таму што мне таксама патрэбна больш практыкі. Вось, таму мне трэба как бы ўсё гэта спрабаваць. Как бы я вучу танцы з групай разам, а потым сама спрабую зрабіць так, каб у мяне ў руцэ быў мікрафон. І я такая, дзе я павінна што трымаць, тут жа ідзе рух. Вось, таму прыходжу часам сама і спрабую неяк свае скілы пад это, падточваць. Мастацтва не можа існаваць па-за межамі таго, што адбываецца ў свеце. І я лічу гэта вельмі крывадушным і неправільным рабіць творчасць зусім не, якая зусім не датычыцца людзей і таго, што адбываецца ў нашым свеце. Не хочуць працаваць не толькі з беларускімі артыстамі, артысткамі, але і з украінскімі, але і з любымі, хто эмігранты. І сэнс у тым, што людзі ўвогуле ўжо стаміліся ад дапамогі, як бы гэта ні гучала, так? І мы, ну, я кажу не толькі зараз пра беларусаў. Канешне, беларускі кантэкст сыходзіць з кантэкстуальнай важнасці на нейкіх высокіх узроўнях палітычных і геапалітычных. Ну, і, на жаль, але гэта праўда. Але мы не адныя ў гэтай сітуацыі. Вяртаючыся да пытання працы, то я ехала сюды, пераязджала з Кіева ў Польшу адразу на праект, але на праект, дзе я
выступаю як акторка. То бок гэта праект у тэатры, як акторка, дзе адразу мы ведалі, што гэта, спадзяваліся, што гэта будзе даволі доўгі праект з нармальнай колькасцю выездаў і паказаў. І плюс я адразу трапіла на рэзідэнцыю, на тэатральную рэзідэнцыю ў інстытут Ежы Гартоўскага ва Вроцлаве, дзе мы з Кацперам пазнаёміліся. І больш ніколі не расставаліся. Вось, але дзе я зрабіла свой там першы спектакль, першы монаспектакль і першы спектакль у Польшы, і потым неяк, карацей, вось бачыш, што ў мяне з аднаго боку акторская праца, з іншага боку я тады выпусціла у Польшы, запісала ў шафе першы альбом і выпусціла альбом як спявачка. З іншага боку у мяне з'явіўся спектакль, монаспектакль, які я магла ўжо падавацца на нейкія фестывалі. То бок у мяне, карацей, фокус быў на розных сваіх прафесіях. Да? І таму мне неяк лягчэй, я думаю. Хаця і трудней, таму што зашмат працы. Я, канешне, заўсёды кажу, што мне ўсё даецца лёгка, але калі мы кажам пра нейкія бытавыя фізічныя рэчы, яны мне не даюцца лёгка. А мне да гэтага трэба прайсці праз усе гэтыя колы пекла, каб прыгатавацца нават да таго, каб, напрыклад, паставіць сабе гарбатнік, да? Альбо нейкія рэчы. Гэта называецца ADHD, таму тыя, хто ведаюць, што нейкія, напрыклад, рэчы тыпу стварэння спектакля альбо штосьці такое для мяне даюцца лягчэй, чым паставіць гарбатніка. Як ты ўвогуле з гэтым спраўляешся? Хуй знает, не справляюсь. Я думаю, што найперш трэба зноў пачаць займацца спортам. Вось, але улічваючы дэпрэсію, якую я маю праз доўгі час, то гэта вельмі складана. То бок вельмі складана сабраць сябе і пачаць чымсьці займацца. Але гэта дакладна трэба неяк увесці ў свой рытуал, што мне пакуль што не ўдаецца. І, напэўна, у гэтым ёсць нейкая вялікая праблема, што я нейкі нерытуальны чалавек. То бок мне вельмі цяжка ўвесці нейкія рэчы ў звычку і потым іх пастаянна паўтараць. Вось. Хаця ў мяне атрымлівалася калісьці, але максімальна гэта атрымалася месяц-два. Так. Я прымала медыкаменты год, а потым вельмі акторскі слезла з іх, упэўніла і сябе, і доктарку, што яны мне больш не патрэбныя. А потым мяне як накрыла нядаўна, месяц таму. Я такая, пиздец. Але яны насамрэч мне дапамаглі. Я вось, калі яны пачалі дзейнічаць, то бок пасля 4 месяцаў, калі я пачала, яны пачалі там дзейнічаць дзесьці там пад Новы год. І я ўпершыню адчула такое, што вау, а рэальна людзі могуць прачынацца і не быць стомленымі. Ціба, людзі могуць прачынацца і хацець штосьці рабіць. Ціба, гэта рэальна, а я гэтага ніколі не адчувала. Кім ты хочаш быць? Калі вырасту, я хачу мець свой палац. Пра гэта размаўлялі нядаўна. Мець там, зрабіць там ремонт, і каб да мяне прыязджалі сябры, сябровачкі, каб у нас там быў сад і агарод. І і проста класна жыць. Хочацца крыху жыць не для таго, каб аплаціць кватэру, а жыць для таго, каб крыху пажыць клёва для сябе. Ведаеш, есць смачную ежу і не думаць, колькі яна каштуе. Базавыя штукі. Хочацца базавых нейкіх рэчаў. Спаць класна на матрацы, які ты можаш сабе дазволіць.
нейкім ортопедичним. Було б супер, і тоді б спина не болела. Ну, ось такі нейкі штуки. Basic things.